Палову ночы падкідываў дровы ў камін, бегаў мацаць грубку, гартаў літаратурны часопіс з вясковай бібліятэкі, ды раз-пораз паглядаў на ўласную метэастанцыю. Здзівіўся, калі раптам убачыў мінус 18,8. Сапраўды, нейкі лапік холаду на нашым падворку, бо калі прагледзеў тэмпературу па Беларусі, нічога падобнага не ўбачыў. Зранку было яшчэ мудрэй, мінус 20 з паловай. Натхнёны асаблівасцю нашых мясцін, схапіў здымач, камеру, сабаку, ды пашыбаваў на двор, шпацыраваць па сапраўднай зімовай вёсцы. Такой выкшталцоўнай шэрані, што спакваля ўпрыгожыла размаітае галлё, сухія зёлкі, ды проста цыбры раслін, наўрад ці пабачыш. Прайшоўшы за гуменнем, паназіраў за каршакамі, якія луналі над кашлатымі, ды на нейкі час пухнатымі алешынамі. Паслухаў цвіркатання нашых бліжэйшых зімовых суседзяў, вераб'ёў ды сініц, а сёлета і драздоў. На рэчцы з'явіліся нарэшце і гілі, але павітацца з імі пайду пазней, мо наступным ранкам, які таксама абяцае быць адметным і марозным.